Асаблівая увага у гэтыя дні дзецям на дарозе. Дзе ім, дарэчы, не месца. Сёння ў сталіцы стартавала профілактычная акцыя ДАІ з надыходам цёплага надвор'я. Дзеці ўсё часцей гуляюць у дварах і часам знаходзяцца паблізу праезнай часткі. Таму спецыялісты фіксуюць усплёск ДТЗ з удзелам непаўналетніх. За 3 месяцы гэтага года 10 падобных здарэнняў. Інспектары дзяржаўтаінспекцыі звяртаюць увагу бацькоў на тое, што яны павінны нагадаць дзецям правілы паводзін на дарозе, а вадзіцелям раіць быць асабліва уважлівымі і выбіраць правільную хуткасць. Напоминаем водителям о том, что движение во дворовых территориях – это 20 км в час, но это не значит, что именно с такой скоростью водители должны двигаться. Они должны двигаться именно с той скоростью, которая при появлении ребенка или какого-то другого участника дорожного движения на дороге позволит им мгновенно остановиться. Акрамя гэтага, у майскія выхадныя інспектары ўзмоцняць контроль за правіламі перавозкі дзяцей у аўтамабілях.